У горадні Ілідзі сёння чуваць стрэлы і выбухі праз маштабныя вучэнні сілавікоў. КДБ спрабуе вербаваць прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў за мяжой. Лукашенко ў берасці зноў паабяцаў адпраўляць у войска тых, хто не захоча праяўляць сябе на працы. Былы кіраўнік горадзенскага мясакамбіната і дэлегацыі беларускага народнага сходу паўстане перад судом за хабар на 1 мільён 800 тысяч рублёў. На Менскім праспекце Незалежнасці замест дрэва ў грунце паставілі ліпы ў вялікіх вазонах. Ці дапаможа гэта гарадскому клімату, разбіраемся з эколагам. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 30 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам зараз, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. На Горадзеншчыне ўжо другі дзень праходзяць вучэнні Міністэрства ўнутраных справаў на выпадак асаблівых умоваў. Сёння так званыя практычныя заняткі праходзілі ў горадні на вуліцы Чырвонаармейскай і ў Лідзі на вуліцы Лётнай, а таксама каля паўночнага ўезду ў Вялікую Бераставіцу. Сілавікі абмежавалі рух транспарту, імітавалі стрэлы і выбухі. Людзі нервова рэагавалі на стрэлы. Адзін з кіраўнікоў вучэнняў, намеснік міністра, камандзір унутраных войскаў Мікалай Карпянкоў, былы кіраўнік Губазіка. Міністр унутраных справаў Беларусі Іван Кубракоў падчас вучэнняў даручыў сілавікам сачыць за настроямі людзей на прадпрыемствах і кантраляваць групавыя чаты. Падобныя вучэнні з пачатку году прайшлі ў некалькіх рэгіёнах Беларусі. Мілітарысцкая ліхаманка – гэта складовая частка дзяржаўнай палітыкі, лічыць аналітык Свабоды Валер Карбалевіч. Гэтая мілітарызацыя, яна не столькі дзеля таго, каб рыхтавацца да некай вайны, колькі для таго, каб трымаць у стане напружання ўвесь дзяржаўны апарат. Яна патрэбная дзеля стварэння вось гэтай сітуацыі крэпасці ў аблозе. Гэта мабілізуе дзяржаўны апарат, сілавыя структуры, дае карт-бланш дзеля палітычных рэпрэсій, маўляў, калі вакол ворагі, то трэба знішчаць усялякую пятую калону ў краіне. То бок мадэль мілітарысцкай ліхаманкі – гэта спроба захавання ўлады, якая асабліва стала актуальнай пасля 2020 году, а асабліва пасля пачатку вайны з 2022 году. І яна бясконца ладзіцца ў выглядзе розных вучэнняў, збораў, праверкі гатоўнасці. Сілавыя структуры не толькі запалохваюць грамадства ў Беларусі, але і спрабуюць дацягнуцца да актывістаў за межамі Беларусі. Дэлегат каардынацыйнай рады, сябра руху за свабоду Мікіта Семяненка расказаў пра спробы вярбоўкі дэлегатаў каардынацыйнай рады супрацоўнікамі КДБ. Як расказаў Семяненка Свабодзе, апошнімі днямі з ім звязваліся з розных тэлеграм-акаунтаў, зарэгістраваных на расійскі, беларускі і брытанскі нумары. Невядомы мужчына прадстаўляўся супрацоўнікам КДБ і заклікаў перадаваць яму інфармацыю. Паводле Семяненкі, службі шантажаваў яго бяспекай сваякоў. Цягам апошніх некалькіх дзён да сябраў каардынацыйнай рады, а менавіта да фракцыі «Латушка» і «Рух за свабоду» пачалі звяртацца з дзіўнымі прапановамі ў тэлеграм супрацоўнікі спецслужбаў, актывізаваліся спробы вярбоўкі. Літаральна учора мне таксама паступалі дзіўныя паведамленні, на якія я адрэагаваў тым, што асвятліў гэтую інфармацыю ў сацыяльных сетках, перадаў інфармацыю ў праваабарончы цэнтр «Вясна», паведаміў таксама калегам і паплечнікам і даведаўся, што яны таксама атрымалі падобныя паведамленні. Я магу рэкамендаваць іншым людзям, якія сутыкнуцца з спробамі вярбоўкі, неадкладна інфармаваць пра гэта беларускія медыа, беларускіх праваабаронцаў, сваіх знаёмых, асвятляць гэта ў сацыяльных сетках. І найлепшым выйсцем з дадзенай сітуацыі будзе не выходзіць на кантакт з супрацоўнікамі лукашэнкаўскіх спецслужбаў. Была экспертка офісу Святланы Ціханаўскай, сябра каардынацыйнай рады Аліна Харысава у чэрвені паведаміла, што стала ахвярай спецаперацыі КДБ. Яна была перакананая, што кантактуе з прадстаўнікамі СБУ, але насамрэч гэта быў супрацоўнік беларускай спецслужбы. Тым часам Александр Лукашенко сёння ў берасці скардзіўся на адсутнасць дысцыпліны і зноў пагражаў войскам неадбайным работнікам. Самая главная проблема наша – отсутствие дисциплины. Технологической и, как говорили раньше, трудовой дисциплины. Вот где президент проехал, там хорошо. Ну, я же не везде бываю. Дмитрий Николаевич напугал страну армией, что
чиновники, еще там кто-то плохо будут работать, в армию. Это не потому, чтобы пугнуть кого-то или, пополнить армейские ряды. Нет. Если ты не хочешь на этой работе работать, мы тебя проверим на другой работе. Нормальной мужской и женской работе в армии. Навошта Лукашенко штодня стварае надзвычайную сітуацыю там, дзе яе насамрэч няма? Гэта такая мабілізацыя ўсяго дзяржаўнага апарату. З аднаго боку, гэта сведчыць пра неэфектыўнасць самой мадэлі, якая не можа правесці звычайную уборку без мабілізацыі ўсіх сіл і сродкаў, без ручнога кіравання. Вось нават сам Лукашенко спачатку селектарную нараду правёў, цяпер пачынае ездзіць па рэгіёнам. А з іншага боку, гэтая мадэль з'яўляецца аптымальнай, каб трымаць на кантролі ўвесь дзяржаўны апарат. І гэта даказвае, што без імпульсаў самага верху этой адміністратыўнай піраміды ў краіне нічога не адбываецца. Гэта вельмі дрэнная, вельмі неэфектыўная мадэль. Пра неэфектыўнасць створанай Лукашэнкам мадэлі сведчаць і чарговыя карупцыйныя справы супраць ягоных чыноўнікаў. Былога гендырэктара горадзенскага мясакамбіната, былога сенатара і дэлегата Всебеларускага народнага сходу Олега Іванова абвінавачваюць у атрыманні вялікага хабару. Паводле генпракуратуры з 2019 па 2025 год ён атрымаў ад кіраўнікоў 5 кампаній 1 мільён 800 тысяч рублёў гатоўкай і ў крыптавалюце за арганізацыю закупак харчовых дабавак і компонентов у пэўных пастаўшчыкоў. Примечательно, что к совершению преступления руководитель привлек неосведомленную о его действиях дочь. На криптокошельки и банковские счета девушки, а также ей лично перечислялись незаконное вознаграждение. Выпадак з Олегом Ивановым не першая гучная гісторыя з удзелам высокапастаўленага чыноўніка і дэлегата Всебеларускага народнага сходу. Нядаўна датэрмінова выйшаў на волю былы гендырэктар Добрускага фарфоравага заводу Александр Вінакураў. Ён быў асуджаны на 9 гадоў за хабар. Нягледзячы на забарону займаць кіроўныя пасады, ён адразу стаў дырэктарам сельскагаспадарчага прадпрыемства ў Мёрскім раёне. Так караюць карумпаваных чыноўнікаў. Што да дробных злачынстваў. Пасля абурэння Лукашэнкі крадзяжом паліва падчас уборачнай Свабода параўнала пакаранне за такія злачынствы з прысудамі за палітычныя справы. У апошнія гады трактарыстам, якіх абвінавачвалі ў крадзяжы паліва, прызначалі пераважна хатнюю хімію штрафы. Напрыклад, за прысваенне 450 літраў саляркі ў Талачынскім раёне мужчына атрымаў год абмежавання волі без накіравання ў калонію. Пры гэтым за данаты палітвязням або каментары ў сацыяльных сетках у Беларусі даюць рэальныя турэмныя тэрміны. Паводле праваабаронцаў, за ахвяраванне на дапамогу рэпрэсаваным ужо асудзілі не менш за 159 чалавек, а некаторыя атрымалі больш за 9 гадоў зняволення. Болей прыкладаў у расследаванні на сайце Свабоды. На гэтым тыдні Александр Лукашенко атрымаў новыя прапановы ад Злучаных Штатаў, сутнасць якіх ён не агучыў. Лукашенко заявіў, што перадаў свой адказ беларускім прадстаўніком ОАН Рыбаковым, які з'яўляецца ключавой фігурай у перамовах аб вызваленні палітвязняў. Калі можа адбыцца візіт спецпасланніка ЗША Джона Коула ў Беларусі, чаканае вызваленне палітвязняў? І што вядома дэмакратычным сілам пра гэта? Американский гуманитарный трек по вызволению белорусских палізнявольных знаходится ў досыць актыўнай стадыі. Мы ведаем, што гаспадар Джон Коул, спецпрадстаўнік прэзідэнта Трампа, яго каманда, дзярждэпартамент працуюць над гэтым. І тут у нашай камунікацыі з амерыканскімі партнёрамі, з кім мы знаходзімся ў сталым кантакце, конечно, падкрэсліваем важнасць того, каб вызваляліся палізнявольныя, але таксама спыняліся рэпрэсіі, а каб тыя палізнявольныя, які выходзяць на волю, яны, конечно, маглі мець выбар заставацца ўнутры краіны і не быць высланымі з Беларусі. Пакистанская кампанія American International шукае 96 чалавек для працы ў Беларусі. Сярод вакансій пераважаюць рабочыя спецыяльнасці, у тым ліку сферы будаўніцтва і дарожных працаў. Раней гэтая ж кампанія ўжо шукала пакістанцаў для працы ў Беларусі, у тым ліку ў дарожных рабочых у Менску.
Прапанаваны заробак для такіх вакансій складаў каля $600-700 ў месяц. Зусім недавно фактычна правалілася ініцыятыва ўладаў Беларусі па прыцягненні узбэцкіх мігрантаў для працы ў сельскай гаспадарцы. Тое, што у рэжыма Лукашенко не атрымліваецца рэалізаваць гэтай ініцыятывы па прывозу мігрантаў у розныя накірункі, у будаўніцтва, у сельскую гаспадарку, гэта толькі сведчыць пра тое, што тыя абяцанкі, якія прапануюць мігрантам з розных краін, яны застаюцца хлуснёй, як і абяцанкі для беларусаў, калі людзям абяцаюць па $1000 заробкі, але насамрэч яны атрымліваюць $500 і яшчэ павінны плаціць за жытло, за ежу і гэтак далей. Таму умовы і заробкі гэта тое, што не з'яўляецца тым, што можа прыцягнуць мігранцкую працоўную моц у Беларусь, і таму гэтыя ініцыятывы ніяк не могуць працаваць. Менскі праспект Незалежнасці паспрабавалі азеляніць па-новаму. Замест дрэваў у грунце паставілі ліпы ў вялікіх вазонах. У садсетках адныя людзі захапляюцца, іншыя называюць гэта дарагой імітацыяй азелянення. Ці дапаможа такое рашэнне дрэвам і гарадскому клімату, разбіралася Ганна Ермакович. Менчукі абураюцца, улады называюць гэта новым азеляненнем, а эколаги не пагаджаюцца з такім падыходам. Самый плохой выход, который можно было бы предложить. Раней на праспекце Незалежнасці зрэзалі дрэвы, а месцы вакол іх заклалі пліткай. Паводле афіцыйнай версіі, раней дрэвы не вытрымлівалі праз выхлапныя газы, дарожныя рэагенты і неспрыяльныя умовы для каранёў. Аднак ці вырашаць вазоны праблему? Проблема в том, что в этих катках с деревьями и цветами ничего нет, кроме эстетики. Деревья в катке, они ограничивают развитие корневой системы, в них могут произрастать только определенные виды деревьев, которые не достигают значительного размера, не формируют раскидистые кроны. Таким чынам дрэвы ў вазонах не даюць цень, амаль не дапамагаюць зніжаць тэмпературу і змагацца з гарадской спёкай. Паводле эксперткі, дрэвы ў Менску сапраўды церпяць ад пясчана-солевых сумесяў на вуліцах і дарогах, а таксама ад забруджанага паветра. Але яшчэ большым шкодзіць тое, што зямлю вакол закатваюць у асфальт і плітку. Так дажджавая вада проста не даходзіць да каранёў. Это дорогое удовольствие в эксплуатации. Это как домашнее растение, которое требует постоянного ухода и постоянных инвестиций. У сацыяльных сетках новае азеляненне ўжо назвалі трапна, ліпа ва ўсіх сэнсах. Гэта былі навіны 30 ліпеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вами была Ганна Соусь. Пабачымся.